О, нечто доброе такое. Сподіваюся, що окунь. О, нічого собі. О, ну-ка, де там хто? Да, окунь, мабуть, добрий. Мабуть, добрий окунь. О, єсть. О, так это, мабуть, саме такий рекордний окунь. Ось это толстяк. Не дарма я вернувся сюди. На кропку, где ловились больше-меньше. Больше-меньше, да, где ловились меньше окуні. І на ту ж принаду взяв ось такого кабана. Да, ну это уже сапраўды. Это уже сапраўды, сябры. Великий окунь. Ну ось, сябры. Дзеля ось таких самовитых, засных окунёў, ось таких пригаженных рыб я і чакаю весну. Тягаю лодку по березе, санки со своим рыболовным рыштунком, болтаюся на веслах посажалцы, и оно того варто. Ледь никелевик. 900 граммов, трохи больше за 900 граммов заважив ось гэты кабан. І он як самовито повалюхав. Велькі, дякуй тобі. Пригожая, моцная рыбина. Всем доброго дня. Фу, крышку заморился, здоровился, вырашил отпочнуть. Заодно с вами, сябры, повитаться. Вырашил я поспробовать снять протяг минулого видео, своей минулой такой отметной рыболовли. И знову приехал на той водоем с пригожими окунями. Але до яго увесну нема добрага пад'езду, тому приходится тягать і човник, і увесь свой рыштунак тягать по березе до воды. До речі, ви бачите, що користаюся я для гэтага санками. Звичайно, гэтыя санки я беру на зимовую рыболовлю, вожу их по снегу и лёдзе, але аказалася так, што даволі дарэчы яны прыходзяцца і ў іншы сезон. Някепска едуць яны і па сцежцы звычайнай, па глебе, па траве. Ну вось, крыху намаганняў, чаго не зробіш дзеля прыгожых самавітых акунёў. І цяперака рыбалоўля дакладна адбудзецца. А кому падабаецца такі вось формат відео, запрашаю подписываться на канал, ставіць падабайкі. А тым, хто ўжо гэта робіць і працягвае рабіць, вялізная, велізарная удзячнасць за падтрымку беларускамоўнага контента. Мне здаецца, што разам мы робім карысную, а мо нават і неабходную справу. До речі, у гэты раз
самое тяжкое начинне я покинул дома. Это аккумулятор вагой ему 25 килограммов, да электроруховичок. И вирішив, что буду сегодня рыбалить и шпацировать по водоему на веслах. От гэтага и шума будет меней, а яшчэ будет захоўвацца такая таемность с водоемом, с ягоными жыхарами, с птушками, что летают над водой. Слухайте, забылся про одну важную речь, про камізельку выратавальную. А абяцаў, бо найбольш пільныя гледачы ўжо зрабілі мне заўвагу, што неяк я так легкадумна сябе павожу, у лодцы плаваю і рыбалю без камізелькі. Она у меня есть, тому у гэты раз вырашыў, што буду ёй карыстацца нават з гэтага раза. Яна у меня ось такая невялічкая, до конца не зашпиливается, але будет давать магчымасць здымач хутка доставать, бо ён у мяне заўжды на шыі висіць. І камера у мяне звычайна вось тут во на шыі на спецыяльным мацаванні. Таму будзе атрымлівацца і здымкі весці, і прыклад добры паказваць в сэнсе бяспекі на рыбаловлі. О, слухайте, а я ж зарабіў першы закид, сябры. Гэта быў першы закид, я нават камеру не включал. Я думаю, ну навряд ці клюне на першым закиде. Якраз продумываў, что вам буду казаць. І вось глядзіце, і адразу мне потрапіўся акунь. Ой, прыгажу, неспадзяваны, але такі каштоўны. Давайте покажу вам яго. Вон на фоне кнігавак вон ляціць зграя кнігавак. Так, ну все, полосатый прыгажун, плыви. Слухайте, это атрымліваецца, что я так удала заякарыўся, что адразу ж на першым закиде. Ну цяперака буду ведаць усё. Трэба браць за звычку адразу включать камеру. Бо можна трапіцца. Хотя ж есть такая прикмета, что калі на першым закиде зловіш, то потым уже можа не дзёбсці. Ну вось праверым, ці будзе яна працаваць у гэты раз. Спадзяюся, што не. Ды просто пакуль тое-сёе глянуў зараз на гадзіннік, а ўжо зноў 3 гадзіны. Чаму зноў? Бо у той раз я у 3 гадзіны пачаў лавіць. У гэты раз думаў, што крыху раней атрымаецца. Ну мо трошки там хвілін на 5-10 раней. Але зноў у мяне ўсяго лишь 10-5 гадзін рыбаловлі. Дзесьці тут гэтыя паласатыя прыгажуны шны параць. Ну, таким чынам сэкономіць мне час на іх пошукі. Ужо прыкладна ведаю, дзе мне трэба закіды рабіць і праводкі. Вождаўся тут з камізелькамі, за птушкамі назіраў. Тут, оказывается, окунь дзяўбе. О! Быў дзяўбун. Слухай, ці сапраўды дзяўбе? Так, подтягну фрикцион, бо у меня спиннинг. О, глядите, что наробилось.
стягнуло принаду. У меня спиннинг слабенький, до 5 грамів. Самый, до речі, легкий, який у меня в арсенале есть. Ну а чому б не ловить такими легкими снастями? Увесну. Окунёв. О, слухайте, зновку. Ай, сход. До речі, я бачив рибу. Слухайте, що то робиться такое? Ну, всплеск одразу, тільки кинув той же кропці. І сійшов окунь в этот раз. І фрикціон підтягнув, може ще підтягнути. Слухайте, коли сходи такі будуть, так зараз і весь косяк сийде отсюль. Уж треба не реалізовувати і відпускати їх під лодку, а не туди. А не там, де вони стоять. Крутить ветер. Придется под его подладживаться. Сегодня и синоптики обещали, что будет меняться ветер. Таким радикальным чином. О, бачите, уже он дме мне утвар. Остановился я таким чином, как он в спину мне дул. Ладно, покулика отключусь. Мой дзёбни без камеры. Нечто доброе, сябры. Ну вот я же сказал, что давайте я попробую выключить камеру. И мы поглядим, ці зловлю я щось і так, таким чином. І гэта окунь. Сябры, і гэта окунь. І добрый окунь. Да, это добрый окунь. Треба брать его у подхватник. Бо гэта вельмі добрый окунь. Ну ось, глядите. Сработало правило. Нема дзяўбуноў, калі уключена камера. І вось я камеру выключыў і адразу глядзіце. Ну гэта ўжо сапраўдны мацак. Сапраўдны, самавіты. Такі окунь, глядзіце, які ў яго позірк. Так, што робім? Здымаем мяне. О, за конем. Сябры, все як мае быць. У лодцы, у сакавіку, у камізельцы. Вось таким вось прыгажуном. Прапаную вам яшчэ раз зірнуць вось на гэтага акуня перад тым, як я яго адпушчу назад. Так, зараз пачну ловіць і распавяду вам про прынаду трохи болей. Я думаю, что гэты окунь уже за полкило. Да, 570 граммов. Это уже добрый окунь. И такого варто было и подхватник взять. О, и худенько поплыл. А я буду протягивать рыболовлю. Худенько, бо раз такая справа, треба худше ловить. Бо і скончиться потім гэты выход. О, глядите, что я тягну. Сябры, а тягну я карчагу. Ось менавіта тому тут і живуть вялікія акуні, бо ім ёсць тут де сховаться. У таких вычварных карчах. Бачите, тут нават некая вяроўка заблыталася. Но вяроўка
Тут, мабуть, не треба у водойомі, я її зараз обмию і заберу, потім викину. А карчашку таку треба засняти. І їх тут шмат. Менавіта по ім і орієнтуюся, коли вибираю кропку, де кинуть якор. До речі, ось тут у мене на лодці мацується транець, а я, звичайно, ставлю на його електроруховичок. У цей раз, як я вже сказав, моторчик я не брав. Думав взяти ехолот, ось каб где-то рибу пошукати, глибині поглядіти, а потім думаю, часу у мене не шмат, бо як звичайно першу половину дня там займаєшся якими військовими справами, ті іншими. Ти працюєш за комп'ютером, тому вирішив і ехолот не брати. І буду орієнтуватися у такої риболовлі виключно на некие карчашки. Там убачив карчагу, що з води торчить, і обкидуєш вокол її, побач з нею. Ось менавіта так першу ось эту пленную кропку я і вибрав таким чином. Не просекся у гэты раз, бо ўжо дзяўбун быў такі больш слабенькі, такі больш кволы, чым папярэднія, калі хапала адразу рыбіна. Але ўсё ж такі где-то тут працягвае стаяць акунь. Я яго патурбаваў, ён уже стаў асцярожны, може так не будзе хапаць, як спачатку. Але ўсё ж таки можна яго падражніць і паспрабаваць зловіць. Ну зараз я крыху бліжэй падплыў, пакуль не меняю кропку так радыкальна, бо просто можа рыба адысці там крыху далей ці дзесьці на дно залегчы. Ось тут все-таки паспрабую яшчэ з гэтага касячка кагосьці вычапіць ды паказаць вам. Ну і самому пацешыцца. Можно паспрабаваць змяніць праводку, весці прынаду по дну. Яна такая подача для больш пасіўнай рыбы, але у мяне дзяўбуны з паверхні былі. Это значыцца, што акунь падымаўся ўверх. І можа каля дна яго не быць. Ёсць ще адзін. Вось он. Ну такі добрый дзяўбун, але акунь невялікі. Ну, галоўнае, што злавілі, а прыгожыя якія. Ой, не магу, глядзіце які. Матрос, там сапраўдны матрос, якія чорныя ў яго ось гэтыя полоски. Так, зроблю контрольный здымок. Ну, не толькі дзеля таго, каб рыбу засняць, захаваць, а яшчэ каб некую іншую інфармацыю. Напрыклад, я гляжу, бывае, во сколькі злавіў я акуня. Таму раблю сабе фотаздымкі. Каб некую інфармацыю адсочваць, якія назіранні весці, высновы рабіць нейкія. А во, глядзіце, ну вы, мабыць, не ўбачыце, вон карчага якраз тут была недалёка. Это толькі адну я бачыў, і каля яе я кінуў якар. А іх тут яшчэ болей. Іх тут шмат, гэтых карчагаў.
сколько не экспериментую я с принадами, ставлю тую, что и спрацавала у меня в минулый раз. Lucky John Ballist 2,5 цалі и груз 4 грамма. И вельмі добра, что у меня гэтая принада с собою апынулася. Бо справа у тым, что приплыў я на кропку, открываю свою сумку и не бачу у ёй мою основную скрыню, якой я карыстаюся на сажалках, менавіта по окуню. Жонцы патэлефанаваў, кажу, глянь, на грубцы ляжыць, сохне. Ляжыць, кажа, твоя скрыня. Усё ад таго, што маль кожны дзень зараз рыбаліш, а яшчэ і дажджы былі, таму у скрыні вільгаць збіраецца, і каб не сапсаваліся гаплікі, да і самі прынады. Я заўсёды на грубцы сушу. І як бачыце, бывае, забываюся з сабой узяць на рыбалоўлю. Ну, але вядома, што ў мяне ёсць прынады запасныя. І вось якраз я вось гэтую сабраў па новай. Ну, пакуль няма ветру, ён зноў мне ў спіну дуе. Некалькі слоў про проводку. Ловлю я ступенчатой проводкой. Як бачыце, у мяне прынада отрывается от дна. Вот спочатку падае, потым я раблю 2 оборота руколадки катушки, яна подскоквае ўверх, потым зноў падае. І вось актыўны акунь, звычайна у гэты момант, калі прынада падае, ён яе і хапае. Дык вось, я казаў, што па дну, здаецца, мне зараз не варта цягнуць, бо, па-першае, акунь падымаўся ўверх, як я высветліў, а па-другое, большая верагоднасць будзе зачэпу за карчагі. Якіх тут хапае. Так, выключу пакуль я камеру. Праверым зноў тут мою тэорыю. Ці дзёўбня. Так, яшчэ ёсць, яшчэ, ну то неяк. Ой, яшчэ добры акунь, яшчэ адзін добры акунь. А я перехитрыў, а ён і сышоў у мяне ў падхватніку. А я перехитрыў, сябры, яго. Можна сказаць, нават адмішуліў. А ведаеце як? Я нібыта выключыў камеру, але там ёсць такі рэжым, як сказаць, папярэдняя здымка. Карацей, яна як бы здымае там сабе дзесьці у памяць. А потым, калі нешта адбываецца, я просто націскаю, і атрымліваецца, што у мяне знята 15 секунд до таго, як я уключыў камеру. Таму я упэўнены, што я ўсё правильно зрабіў, і зараз вось гэтага жвавы дзяўбун, вясёлы дзяўбун вось гэтага акуня вы побачыце. Ну, это крыху менш за паўкіля, але таксама добры. О! Фу! Нейкія ў мяне тут метрэнгі пачаліся з камерай ганай. Дисплей не бачу. Ось, нешта там то фото ўключаў рэжым, то яшчэ якісьці. Ну, спадзяюся, што ўсё заснялася, таму зараз просто вам ось пахвалюся гэтым акунём. Была б добрая празрыстасць, я б нават пад вадой бы сняў, як ты ўплываеш, але
але вода каламутная, яшчэ і дажджы прайшлі, тому не вельмі. Ну, буду здымаць уже так, як ёсць. Ой, какие птушечек. Ну, кольки книговок. Ай-яй-яй, стой. Ладно, рассказывай верш, тушек поднимаешь потом. Фу. О, столько книговок мы ніколи не бачив. Сябры, не толькі моцныя ды вялікія акуні мяне вабяць на вясновыя вадаёмы, яшчэ мне цікава бываць тут і таму, што ёсць магчымасць паназіраць за птушкамі, трапіць у такую размаітую, цікавую іхную гаману. Не ведаю, як у мяне далей складзецца з рыбалоўляй, але для птушак я падрыхтаваў верш, які вам зараз і пачытаю. Пімен Панченко. Вясёлай маланкаю ластаўка блізкая і просіць засмяглая кніга ўкапіць. З драздом і удодам, заранкай і пліскаю, святлей, чалавечней нам жыць і любіць. А як салаўі працінаюць наскрозь нас, а як перапёлкі ў жыце крычаць, а птушкі пяюць то пяшчотна, то грозна, і ў роздуме добра тады памаўчаць. У цёплым бары і на сінім узмор'і без тлуму птушынага свет бы аглух. Чаму ж вылучаем з птушыных сузор'яў мы двух, не найлепшых, не горшых, а двух? Хто птушку пакрыўдзіць, той сам сабе здрадзіць. Жыццём і бацькамі завешчана нам адкласці ўсе справы вясною, а зладзіць шпакоўні шпакам, а буслянкі буслам. Патрэбна штодзённая людзям руплівасць і песні, каб лашчыла сонца і слых, каб дзеці вяліся, каб лад быў шчаслівы, а гэта прыносяць у хату буслы. Плыву у госці да свайго знаёмага луня, вунь ён лунае, а вось астатнія птушкі пахаваліся. Лебедзі толькі, мабыць, яны тут ладзяць гнездо сваё. Ось у такой цікавай мясціне атабарыліся. О, дарэчы, глядзіце, а гэта нейкія лебедзі незвычайныя. Гэта, мабыць, лебедь-клікун. Яны досыць рэдкія. От калі я не памыляюся, то нават у чырвонай кнізе яны. О, паплыў гэты лебедь і луні над ім. Побач. О, луні крычаць. Хвалююцца, што я сюды заплыў. Ну зараз буду вяртацца. Летась я толькі аднаго бачыў. Ён тады, магчыма, сабе яшчэ пару не знайшоў. Зараз вунь два. Прывітанне, луні! Як там было у цёплых краёх? Думаю, что у нас лепей. Крыху падсілкаваўся, паназіраў за птушкамі, вярнуўся зараз да рыбалоўлі. Ось бачыў чарговыя карчагі. Дарэчы, выкарыстоўваю я вось такую аснастку.
на офсетному крючку, ці гапліку, як я люблю казати, і тому смело у корчі кидаю. Конечно, зачепи здараються. Одну принаду я сьогодні одорвав. Але їх би було значно більше, коли б у нас джала-терчала гапліка. А так сховав і спокійно ловиш у таких у любих місцинах. До речі, глядите, як цікаво отримлюється на річці. Я ловив інший колір. А ось тут таки працює такий колір, я його називаю зеленая олива, то бок машинное масло зеленое. А до речі, витворці дали йому назву кола. Приплив у нову пробку, убачив аж 3 карашки терчали. І коли їх заякорився, зараз буду спробувати їх обловлювати. Як уже казав, вудільна у мене досить легкая, с тестом 0,7-5 граммов, Lucky John Anira Micro Jig 5. Специально для такой ловли на невеличкі гумовые принады. Тому протягиваю ловить на 4 грамма. В принципе, глубина десь около 2 метров у середнім, 2,5 максимально. І ну якраз у принципі гэтага хапає на невеликим плетеным шнуры диаметром 0,1 миллиметр. Это... О, ёс! Отримлю. А, щупак! Це врис щупак. Тут бачите, я тримав. Ой, дзяубун щупака. Так. Мабуть, я там з кадра пропав. О, з'явився знов. Ну да. А, я тільки подумав, що як добре, що щупаков нема. Мабуть, там була некая окуньовая кропка, где окуни полювали, силковались, ой, и оттуль прогнали щупачков. А ось новая містина, мо окуньов тут. О, до речі, так мо тут окуньов і нема. Короче, скончу проводильно з посилки на свои снасти, и уловные принады я буду покидать у описании, где их у Беларуси купить. О, дно твердое, окуньовое, это добре. Вирішив радикально змінити місце. Ой, підплив ось сюди до Тріснягу, так би мовити, до чароту. Да. Думаю, птушек послухаю і криху тут по джигою половлю на мікроджиг. І тут окуні, але бачите, тут хоча за все, що карчов нема, я ось просто вирішив половити коля рослинності і на свалі, бо от сюди йде пониження глибини, там десь, я не ведаю, метра 1,5, ось тут може 2, так, 2,5 приблизно. Ну, окуні так само стоять. Махчима не такі великі, як у корчагах, але так само пузаті. А глядите, не такі ось вони яскравые, бачите, не такие зіходки, ось гэты полоски больше такие светлые. Мо тому, что там некое іншее дно, мо чорне, а тут светлое. Але так само, глядите, о, такий самовитый окунь. Мяркую, что коли задаться такой метой и оплавать значную частку водоема,
то магчыма, што акуні будуць у розных мясцінах. Але мой досвед падказвае, што самыя буйныя ўсё ж такі ў карчагах хаваюцца. Ну што, сябры, чарговы вясновы надвячорак зноўку расфарбаваў неба у маляўнічыя колеры. І я павінен з вами развітвацца. Шчыра кажучы, не спраўдзіліся спадзяванні на вячэрнюю рыбалоўлю. Усё галоўнае адбылося, вы самі бачылі у пачатку днём. Але ж галоўнае, усё ж такі лічу, што адбылося. Але ўсё-такі паспелі ладныя сакавіцкія акуні, найпрыгажэйшыя рыбы, пацешыць самотнага вудара у чоўніку пасярод сажалкі. Гэта ў мяне была амаль што апошняя рыбалоўля з лодкі. Скончваецца у нас сакавік. Наперадзе забарона на лоўлю з чоўніка. Магчыма, я яшчэ паспею адзін раз выйсці на ваду. Калі штосьці цікавае атрымаецца, абавязкова сваімі эмоцыямі з вами падзялюся. Таму заставайцеся разам з вандроўшчыкам. Наперадзе у мяне яшчэ шмат розных задумак, шмат цікавостак хацелася б вам паказаць і расказаць. Адным словам, у Беларусі вясна. Хай усё будзе добра.